Мінск 100 гадоў таму. У старажытным Мінску пражывала не больш за 2000 гараджан. У канцы 18 стагоддзя іх было каля 5000. Паводле звестак першага ўсерасійскага перапісу насельніцтва 1897 года Мінск належаў да ліку 52 гарадоў Расіі з колькасцю жыхароў звыш за 50 000 і займаў у тым спісе 19е месца. Насельніцтва яго тады складала амаль 91 000 чалавек. Па звестках мінскага паліцмайстра у жніўні 1915 года у горадзе налічвалася 5167 бежанцаў, з якіх 1252 зусім не мелі сродкаў для жыцця. Па перапісу, які праводзіўся з 27 па 30 верасня 1917 года, у перапоўненым бежанцамі і вайскоўцамі Мінску налічвалася ўжо 134 500 жыхароў. Гэта быў самы буйны, самы значны горад у межах сучаснай тэрыторыі Беларусі. Па дадзеных на 1909 год нацыянальны склад гарадскога насельніцтва размяркоўваўся наступным чынам. 8,2% беларусы, 34,8% рускія, 43,3% яўрэі, 11,4% палякі, 1,3% татары, 0,9% немцы, 0,1% астатнія. Удзельная вага беларусаў яўна заніжана. І не выпадкова, бо мы маем справу з афіцыйнай царскай статыстыкай, калі чыноўнікі ў большасці сваёй адмаўлялі беларусам у праве на нацыянальную годнасць і нярэдка адносілі праваслаўных да рускіх, а католікаў да палякаў.